Дзень памяці 30-гадовага смутку, памяць пра гарачыя армейскія будні на афганскай зямлі і смутак па тых, з кім разам ваявалі, але хто так і застаўся вечна маладым. На Століншчыне сваіх сыноў не дачакаліся чатыры сям'і, чатыры прозвішчы, чатыры зоркі. На чорным мармуры твары тых, хто больш за 30 гадоў таму пакінуў родныя мясціны, але так і не вярнуўся. Гэта абноўлены мемарыял у памяць аб іх. Спасибо нашему проектировщику Леониду Николаевичу Кузьмичу хочется сказать большое спасибо, потому что он на безвозмездной основе выполнил эти работы, эскизные проекты. Вот, и заказали в Житковичах мастерской, изготовили четыре доски. А ДСПМК-32, столинская наша организация, оказала нам помощь. Но я считаю, что надо, чтобы наши дети, внуки, кого уже большие, чтобы они все-таки знали, что такое есть война и чтобы она не повторилась. Мемарыял тут устаноўлены ў 2005 годзе. Старшы лейтенант запасу Мікалай Самкевіч кажа, што цяжка стрымліваць слёзы, памятаючы пра загінуўшых аднавайскоўцаў. Але жывым і маладым удзельнікам афганскай вайны наканавана было жыць далей. 7 суток ехал домой. Сначала я заехал в Минск, там любимая сейчас девушка была, сейчас жена. А дома мать. Но я приехал ночью. Сначала зашел в клуб с ребятами. Ребята встретили сначала в первую очередь, а потом уже домой поехал. Никто не знал, никто не ждал же, что приеду. Эта дата, в первую очередь, конечно, она и грустная, но и память того, что многие вернулись, остались живы, работают, завели семьи, дети, внуки в некоторых, это, правнуки даже в некоторых уже. Поэтому жизнь, она идет своим чередом. Хвіліна маўчання ў памяць аб усіх загінуўшых. Іх прозвішчы не толькі на мемарыяльных дошках, але і ў сэрцах тых, хто прыйшоў да помнікаў па ўсёй краіне. Заряжай! Огонь! Таццяна Будгус-Саім, Валянцін Бойка, Аляксандр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».